У попередньої серії Я не тут! Почалося! Тут, у Нормандії, у Кальвадосі. Їх там на пляжі просто бездань! Американці, англічані. Жанна, ідуть! Яни беруть закладників за саботаж. Утякайте! Ich komme! Хоче, ідіть туди! Построиться! Треба собраться і поспробувати знов. Калет и Гастон застанутся. Вы с перапелочником. Ваша задача выратовать закладников. Бойцы супротиву, ходемте покажу. И далеко яшчэ ісці. Мы амаль на месцы. Доўгія вакацыі. Ветер свабоды. тая ноч. Тая надзвычайная ноч назаўжды засталася ва ўспамінах найгалоўнейшай за ўсё жыццё. Руки вгору і виходьте! Зараз жа! Падрыхтаваць дымавыя гранаты! Закидвай! Нас бы забили, калі б не ты. Цішэй, бо заўважаць. Нікога! Напэўна, уцяклі. Трэба шукаць вакол, а глядзець наваколле. Запэўніваю, яны тут былі, хаваюцца недзе. Слухайце уважліва, бяжыце ў лес да скрыжавання з дарогай, што вядзе ў Веранжвіль, знайдзіце П'ера ды іншых. Скажыце, што штаб захапілі, ясна? А вы? Не хвалюйцеся, проста ідзіце. Мы вас не пакінем. Малю вас, бяжыце, гэта загад. Калет, хутчэй уцякай. Давай, входим! Удачи, дети, бережите себя. Один тут! Не спыняйся! Ходим! Потрымай. Готово? Можно взрывать. Кони, не гони. У нас есть график. Такі быў загад. Гей, думаешь, атрымаецца выратаваць закладнікаў? Без паняцця. Досыць! Нервознасць толькі нашкодзіць. Чуеце? Гэта ўжо сур'ёзна. Справы дрэнь. Трывога! На нас напали!
Ва укриття, партизани! Прикрийте мене! Закрийте вуші. Буде вибух. Що? На нас напали! Шайсе. Ты кажешь, на нас напа... Что? Алло! Алло! Чортовой сувязі нема! Гэта сабат... Бяжым хутчэй! Заданне выканано. Гэй, вяртайцеся ў штаб. Разделяемся. Что? Что ты сказал такое? Так гудел в ушах. Казаў же табе вуши закрыть, дурылка. Что? Уважливей, Вернер. Яны недзе тут. Нас знайшлі! На зямлю! Террористы? Осторожно. Яны добра хаваюцца. Нічога не відаць. Гей, свиньи, я тут! Стоять! Яны тут! Тут! Хутка, уцякайма! Стоять! Жан! Жан! О, не, як ты? Мяне поранило! Так болить! Что он кажа? Поранило? Где? Нога! Дапамажыце ісці, нельга затрымлівацца! Хадзем! Цішэй, бо нам фрыцы на хвост сядуць! Ну что? Нормально, за нами нікога. Нога так болить! На варту! Я пагляджу яго і уцякаем. Марудзіць нельга. Да что яна кажа? Нічога не чую! За мной! Миет, я помираю. Прошу, обдыми мяне. Так болить. Не дуры, Жан, гэта проста шчыкалатка. Ты што, жартуеш? Гэта нават драпіна не назавеш. Як так? Імбецыл! Але болить моцна і, прашу заўважыць, мяне маглі забіць. Гэта я цябе зараз заб'ю, так напужаў! Усё, можна ісці. Жан у парадку. Марселін, хадзем. Наперад, ветэран вайны. Клянуся вам, баліць шалёна. Мігет прымяншае. Можна, выходзьма. Огонь, огонь! Ва укрыццё! Яны на ўваходзе. Сдаёмся! Не стреляйте! Не стреляйте!
Там нехта ёсць! Хутка! Сюды! Гэтым разам нас, напэўна, схопяць! Да кажу, пячэ быў у пекле! Слухай, мы не зможам весці цябе вечна! Прашу, цішэй! Га? Эрнест? Эрнест! Калет? Але... Усё добра, Калет, я з табой, не бойся. Чаму вы тут? Чаму вы не засталіся ў шалашы? Нельга было! Нас знайшлі фрыцы! Што? Спадар Арпан, напэўна, загінуў! Усё праз смердзюка Дзюрана! Так, ён прывёў фрыца ў штаб. Га? Спадар Арпан! Дзюран за гэта адкажа. Што такое, сябры? Чаму вы плачаце? Га? Выходзьце, строем! О, дзякуй! Дзякуй, Рабер! Дзякуй, што выратавалі. Брава, Рабер! Выведзем палонных і вяртаемся на пазіцыі. Ясна, Рабер? Дзякуй, Рабер. Каб не вы, нам бы ўжо прыйшоў канец. Дзе Жан? Яго нідзе няма! Упэўнена? Усюды глядзела? Яго няма! Напэўна, з Эрнестам і Калет. Яны ўвесь час у сваім шалашы. Я нават сама прасіла іх схавацца там. Добра, тады я па іх. Прывяду дзяцей дадому. Жак, Шанталь, за мной. Асцярожна, Рабер, помні пра дзяцей. Хадзем. Вяртаймася дадому, Эмілі. Я з вамі. Добра. Што такое? Мы не адны. А, ну і чаму вы пасталі? Не страляйце, хлопцы! Дзеці? Што яны тут робяць? Божа, каб малы не гарланіў, мы б іх пазабівалі. Амерыканцы! Не, мы канадцы. Што вы тут робіце? Мы ледзь у вас не стрэлілі. Ідём дамоў. Вы пабілі немцаў? Ідзяце ў Гранжвіль? Гранжвіль? Ён сказаў Гранжвіль? Гранжвіль туды? Халера, мы зноў пайшлі не туды! Божа, Уолт, ты карты чытаць умееш? Ладно, не спыняемся, нам яшчэ нямала прайсці. Дзякуй, дзеці. І вяртайцеся дадому, акей? Сёння ноччу небяспечна. Бачылі? Якія моцныя ды ўзброеныя! Не хацеў бы я быць на месцы фрыцаў! Ага, прыбылі ў самы час! Ладно, хадзем і мы. Поль, Гастон і Марселін са мной. Разгледзімся, каб пераканацца, што тут няма немцаў. Што? Ужо іду. Тут хто-небудзь ёсць? Бабуля? Дзядуля? Калет? Калет! Жан, дзе ты быў? Як ты смееш так знікаць? Я хвалявалася! Але... Жан, мой маленькі Жан! Усё добра? Не параніўся, сэрцайка? Так, параніўся. Што? Ты паранены? Чаму адразу не сказаў? Пакажы! Не, я ў парадку. Нічога страшнага.
Якая палёгка, проста драпіна. Зачапіўся за нешта. О, як ты мяне напужаў. Вы сустрэлі Рабера? Тату? Мы яго не бачылі. Але ён пайшоў па вас у шалаш. О, не! Эрнест! Эрнест! Хутка вяртайся! Куды сабраўся? Будьте пільныя. Ясна, Шанталь? Эрнест. Эрнест, гэта я. Тата! Тата, я так спужаўся. Усё добра. Але што ты тут робіш адзін? У штабе фрыцы. Перапёлачнік забіты. Што? Што ты сказаў? Схавацца. Гэта з дарогі. Пачнем з вырадка ў штабе. Рабер, хай атрымаюць неспадзяванку. Не заставайся тут, Эрнест. Будзе складана. Я хочу біцца. Не кажы глупстваў. Вяртайся да дзядулі. Рабе, кажу, Эрнест. Люблю цябе. Убачымся заўтра, га? Ужо вольнымі. Чуеш? Вольнымі. Ладно, хадзі. Пасля той ночы мы спадзяваліся, што кашмар застаўся ў мінулым. Гастон і Марселін вярнуліся да Жанны. Яна была ў парадку, дзякуючы Ота. Але потым яго схапілі і перадалі людзям супраціву. Жанна дапамагала руху, але не здолела пераканаць іх выратаваць Ота. Мігет? Фрыцы! Яны пайшлі! У вёсцы поўна амерыканцаў ды англічан, а яшчэ нашых партызанаў, гэта трэба бачыць! Не верыцца! Хадзім! Жан, чакай! Глядзі сваю нагу, мілы! Асцярожней, дзеці! Няма чаго хвалявацца. Хай адчуюць смак. Вайна скончылася, а яны пасталелі. А можа і нам паглядзець? Так, хадзем. Немцаў няма! Вайна скончылася! Я вярнуўся ў свой пакой! Але навокал панавала не толькі шчасце. Са свабодай прыходзіць гнеў і прага помсты. Уставай! Калі ласка, я нічога не зрабіў! Раскажы гэта тым, хто загінуў праз цябе. Не бадзяйцеся тут, малыя. Адступаючы, СС чынілі разню на фермах па дарозе. Партызаны прагнулі таго, каб хтосьці адплаціў. Вось што такое вайна. Ота! Хадзі лепш са мной, Жанна. Цішэй. Ота!
Яны заслужили. Усе немцы. Толькі не ота! Калі стрэліш, я табе не дарую, чуеш? Ніколі, П'ер! І я! Ты ж не зробіш гэтага, П'ер! Гэта несправядліва, толькі не ота! П'ер! Я казаў не чапаць палонных! Окей. Супакойцеся. Пра палонных паклапоцімся мы. Падымайцеся. Ота! Я не тут! Хаўруснікі высадзіліся ў Дзепе! Вызвалены ўвесь рэгіён! Скончылася! Немцы адышлі! Канчаліся амаль 49 месяцаў акупацыі. Яны здаваліся нам вечнасцю. Але нарэшце вецер свабоды даляцеў да Гранжвіля. У нашы сэрцы і думкі. Гатова! Нам усім трэба развеяцца, га? Ура! За свабоду! За свабоду! Дзякуючы тату і спадару Гіберу, Ота вызвалілі ад пакарання ў палоне. Ён застаўся ў вёсцы працаваць на ферме. Рабочыя рукі былі патрэбныя. А потым нарэшце адбылося. О мой Боже! Боже мой, Боже мой! Пяць гадоў. 5 доўгіх гадоў без мамы. І нарэшце яна стаяла перад намі. Нават прыгажэйшая, чым мы памяталі. О, мае дзеткі! Я так сумавала. Такія дарослыя. Нашы доўгія вакацыі падыходзілі да канца. Нарэшце мы былі разам. Вайна ў Еўропе працягвалася да 8 траўня 45-го года, калі Германія капітулявала. Розалі выратавалася, але Фернана мы больш ніколі не бачылі. Яго забілі ў Асвенцыме. Вайна навучыла нас шукаць шчасце у вольнасці, свежым паветры, прыродзе, кампаніі самых блізкіх сяброў і родных. Слухайте, а прыязджайце наступнымі вакацыямі ў Парыж. У Парыж? Да ні за што! Нам цудоўна і ў вёсцы. Цалкам згодны. Хачу бавіць усе вакацыі тут і нідзе больш. Га? Што кажаш? Гей, а ведаеце што? Хто апошні да вёскі, той бульбіна вараная! Чакайце мяне, паганцы! Я ведаю кароткую дарогу.
Канец. Сапраўдныя дзеці доўгіх вакацый. Гісторыя Мішлін Ланот. У вайну было вельмі холадна. У Вальдуазе страшэнна марозіла. Замерзла нават рака. Мы каталіся на санках. Я займалася перакладам з лаціны ў ложку. Надзявала капюшон, а слоўнік трымала рукамі ў пальчатках. Разам з катом. Мы ставілі гаршчок на гарэлку. Так цяпло распаўсюджвалася па кухні. Усё ішло ў справу. Усё хутка псавалася, абутак зношваўся. Падноскі рамантавалі старымі покрыўкамі. Усё рабілася рукамі. Усё можна было выкарыстаць. Гэта засталося ў нас. І стала пропускам у жыццё. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Нине Гаер, Сергею Адзянцу, Лявону Спірыдонаву, сям'і Анфімавых, Максиму Кузьмічу, Алесе Мірону Яраміру Савановичам, Мацею Маланцы і Яліне Ваяйковым, Валерыю Мяцельскаму і ўсім фундатарам за падтрымку.